У эфіры Белсату кароткі выпуск навінаў пятніцы 17 лістапада. У студыі для вас працуе Александр Баразенко. Вітаю. Гранатамёт і алмазы. Лукашенко сёння ездзіць па Гомельскай вобласці. Суправаджае крепкага хозяйственніка і спецыяліста ва ўсіх сферах цэлая кагорта чыноўнікаў рознага рангу. Ад мясцовых уладаў да генералаў, чальцоў ураду і кіраўніка Нацбанку. Атрымаўшы падчас наведвання 1868-й артылерыйскай базы ў падарунак гранатамёт, Лукашенко пасля накіраваўся на гомельскае алмазаапрацоўчае прадпрыемства «Крышталь». Беларусы змогуць бясплатна прайсці тэставанне на антыцелы да ковіду, гепатыту і чырвонкі. Такім чынам плануюць ацаніць папуляцыйны імунітэт насельніцтва да інфекцыйных хваробаў. Праводзіць тэставанне будзе Мінздароўя і расійскі Распажыўнагляд. Акцыя працягнецца 5 дзён з 20 да 24 лістапада. Каб запісацца на тэставанне, трэба зарэгістравацца і прайсці анкетаванне на сайце Мінздароўя. Таксама ў ведамстве распавялі, што ў Беларусі апошнім часам сталі больш хварэць на ковід. У краіне ходзіць цяпер разнавіднасць штаму омікрон пірола. Гэты падвід віруса мае меншы інкубацыйны перыяд, усяго 3 дні. У Гомлі паўторна асудзілі былога кіраўніка аб'яднанай грамадзянскай партыі актывіста Васіля Палякова. Паводле інфармацыі праваабаронцаў гомельскай вясны, Палякову прысудзілі яшчэ 15 сотняў арышту за нібыта распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Цяпер мужчыну трымаюць у гомельскім ІЧУ. Ён абвесціў галадоўку пратэсту. Раней за нібыта распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў Васіля Палякова затрымалі і асудзілі 3 лістапада. Аднак па сканчэнні 15 сотняў адміністратыўнага арышту яго так і не выпусцілі. Эвакуацыйны рэйс Белавіі з беларускімі грамадзянамі і іх сем'ямі, якім удалося пакінуць сектар газа, прызямліўся учора позна ўвечары ў Менскім аэрапорце. Беларускі МЗС адсправаздачыўся паспяховай эвакуацыі 43 асобаў. Дзяржаўная прапаганда распавяла, што аперацыяй па даручэнні Лукашэнкі займаўся КДБ. Аднак па інфармацыі тэлеграм-каналу «Матолька памагі», рэальна эвакуяваліся толькі 25 асобаў. Астатнія пасажыры борта, супрацоўнікі КДБ, прапагандысты, а таксама медыкі і псіхолагі з МНС. Каля 18 асобаў, што выбраліся з газы, не пажадалі вяртацца ў Беларусь. Прадстаўнік Белавія Ігар Чаргінец распавёў, што рэйс не быў камерцыйным. У адрозненні ад ранейшага выпадку, калі грамадзяне Беларусі, што эвакуяваліся з Ізраілю, мусілі заплаціць за квіткі $550 США. Эстонія і Нарвегія могуць услед за Фінляндыяй закрыць мяжу з Расіяй. Кіраўнік памежнай службы Эстоніі Вейка Комусар адзначыў, што ягонае ведомства было ў курсе пастановы Фінляндыі наконт закрыцця памежных пунктаў пераходу і цяпер прапрацоўвае для сябе такі сцэнар на выпадак, калі нелегальныя мігранты з Фінляндыі перанакіруюцца на расійска-эстонскую мяжу. Магчымасць часовага закрыцця адзінага памежнага пераходу з Расіяй разглядае і Нарвегія. Нагадаю, з учорашняга дня Фінляндыя спыніла працу 4 з 9 пунктаў пропуску на мяжы з Расіяй з прычыны рэзкага росту колькасці нелегальных мігрантаў, якія спрабуюць трапіць у краіну. Выбух у будынку Ерэванскага універсітэту. Трагедыя адбылася раніцаю ў падвальным памяшканні факультэтаў хіміі і фізікі. У выніку выбуху загінула адна асоба. Яшчэ не менш за 3 прысутных атрымалі пашкоджанні. У Менску стартуе 29-й міжнародны кінафестываль «Лістапад». Адкрыццё пройдзе ў сталічным доме кіно. З 2021 года, калі права на арганізацыю фестывалю аддалі нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм», конкурсная праграма стала складацца пераважна з ідэалагізаваных фільмаў сяброўскіх рэжыму Лукашэнкі краінаў. У межах пазаконкурснай праграмы сёлета запланаваны дні казахскага, пакістанскага і сірыйскага кіно, а таксама рэтраспектыўныя паказы савецкіх фільмаў. Працягнецца кінафестываль да 24 лістапада. Ні берагу, ні дна. Беларуская спевачка Паліна прэзентавала новы альбом. У альбоме 10 песень, з якіх 2 «Мафія» і «Саломкі» запісаныя на беларускай мове. Першая гітарна-электронная кампазіцыя на верш беларускага паэта Віктара Жыбуля. Другая – спалучэнне электронікі з фолкам. Паслухаць альбом можна на ўсіх асноўных лічбавых пляцоўках. Падклала б саломку, чого зараз бедаваць? Будзе мала толку, як ведала, дзе ўпасці. І гэта ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Заклікаю, калі для вас гэта бяспечна, ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выпускам, каб ён патрапіў да як мага большай колькасці гледачоў.
Поўная інфармацыйная карціна дня, як заўсёды, у вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.